Русальны, гранны, крывы тыдзень альбо русальніца. Так называецца наступны тыдзень пасля сёмухі, тройцы. Хто такія русалкі альбо русавкі? І чым беларуская русалка адрозніваецца ад еўрапейскай альбо ад славянскай? Якое месца адводзіцца русалкам у беларускім светаўспрыманні? Якія забаронныя прыкметы існуюць падчас граннага тыдню? І што трэба рабіць, каб задаволіць русалак? Пра гэта і пра шмат іншае вы даведаецесь з нашага роліка. Сучасныя дзеці русалку уяўляюць такой, якой яе падае ў касы Андерсон, ці прыгажунькай з дыснеўскага мультфільма. Яшчэ некаторыя могуць узгадаць Лореаль з нямецкай міфалогіі, але для Беларусі хвастатыя русалкі – рэдкасць. Нашы міфічныя прыгажуні бегаюць па палях і лясах, сядзяць у жыце, гойдаюцца на галінках дрэў, асобныя з іх нават умеюць лётаць. На жаль, сёння гэты вобраз забыты, а дарэмна. Толькі в архівах Акадэміі навук сабрана каля 2000 запісаў, звязаных з русалкамі. Праўда, у беларусаў няма адзінага вобраза гэтага міфічнага персанажа. Беларускія русалкі даволі розныя, нават у суседніх вёсках апісанні маглі не супадаць. І не заўсёды гэта прыгожыя дзеўкі, недзе па аповедах сустракаліся і пачварныя істоты, а ў некаторых вёсках наогул русалак уяўлялі падобнымі да птушак з вялізнымі кіпцюрамі. Таму у русальны тыдзень дзяўчатам і жанчынам нельга было хадзіць з непакрытай галавой, каб русалкі не прылецелі і не заблыталіся ў валасах, ці яшчэ якой бяды не нарабілі. Вядомы беларускі фалькларыст і этналінгвіст Тацяна Валодзіна лічыць, што русалка – гэта найперш дух расліннасці, што ў вобразе русалкі беларусы ўвасобілі ідэю росту і развіцця, і тады становіцца зразумелым такі абрад, як провады русалкі, альбо яшчэ ён называецца абрад з ваджэннем куста. У канцы вёскі ўся грамада налятала на апранутую ў расліны русалку, каб адарваць сабе па галінцы і занесці на агарод. Лічылася, што тады ўсё будзе радзіць. Некаторыя гаспадыні спадзяваліся, што такі сродак дапаможа ад вусеняў на капусце. І яшчэ вельмі часта старыя бабулі казалі, што провады русалкі дапамогуць выклікаць чаканы дождж. У некаторых вёсках тапталі русалку. Гэта значыць, ладзілі вясёлыя танцы, спевы, вадзілі карагоды, скакалі цераз вогнішчы. І што цікава, у тых вёсках, дзе шумам азначалі русальны тыдзень, не было гулянням на купалле. Ды наадварот, калі завітаеце ў падвінскія вёскі, дзе з размахам, багатым спеўным і абрадавымі традыцыямі праходзіць купалле, русалку не водзяць. Хоча больш даведацца пра русальны тыдзень, то запрашаем да сябе ў бібліятэку. Ну а мы дзякуем за ўвагу, напамінаем, падпісвайцесь на наш канал, цісніце падабайкі, пішыце каментары.